Прывітанне, сябры, з вами Яніна і вы на канале Дзікае паляванне. Мы працягваем распавядаць пра тых, хто здрадзіў сумленню і людзям і пайшоў па шляху служэння беларускаму злу. Гэты выпуск прысвечаны другой часткі карнікаў з Баранович, якія падаўлялі мірныя пратэсты і збівалі сваіх жа суседзяў. Многа хто з іх думаў, што яны пройдуць міма пільнага вока грамадства, бо гэта ўсё ж такі не Менск, і ўвагі падзеям у рэгіёнах, на жаль, сапраўды прыдзяляецца менш. Але, дзякуючы таму, што ўсе ўсіх ведаюць, гэта дазваляе захоўваць інфармацыю аб злачынствах надзейней за любыя архівы. Прыйдзе час, і тысячы сведак распавядуць, хто і чым займаўся ў паслявыбарны перыяд. Хто захаваў чалавечнасць, а хто не. Барановичи, Барановичи, беларускі гарадок. Перад тым, як мы пачнем, я папрашу вас паставіць пад гэтым відэо падабайку, падпісацца на канал і напісаць некалькі слоў у каментарах для распаўсюджвання гэтага відэо. Таксама, калі вам падабаецца тое, што мы робім, вы можете дапамагчы нашай камандзе матэрыяльна. Спасылка для донатаў у апісанні. Нагадаю ход падзей. 9 жніўня 2020 года на вуліцы Баранович выйшлі тысячы простых жыхароў гораду, абураных нахабнымі фальсіфікацыямі прэзідэнцкіх выбараў. Міліцыянты па загадзя распрацаванаму плану адразу пачалі ўжываць гвалт і затрымліваць людзей без разбору. Іх даставлялі ў Раус, дзе забівалі, а пазней везлі ў СІЗА нумар 6 і ІЧУ, дзе імі ўжо займаліся як турэмшчыкі, так і міліцэйскае кіраўніцтва. Зразумела, што ў аперацыі прымалі ўдзел сотні сілавікоў, а мы здолелі знайсці з пару дзясяткаў. Але для дасягнення справядлівасці часам дастаткова пакараць аднаго, каб думалі іншыя. Упэўнена, што так і будзе. А зараз нашыя фігуранты. Перший – Навіцкі Зміцер, кіраўнік баранавіцкага аддзелу КДБ. ГБшная мразота – адзін з распрацоўшчыкаў аперацыі па фальсіфікацыі выбараў, падаўленню пратэстаў і ўнутракамернай распрацоўцу затрыманых. То бок адзін з тых, хто даў дабро на выкарыстанне гвалту супраць беларусаў. Наступны – падпалкоўнік Пажога Сяргей, намеснік кіраўніка баранавіцкага Раус. У перыяд пратэстаў часова выконваў абавязкі кіраўніка Раус, камандаваў міліцыянтамі, якія збівалі і затрымлівалі людзей. Наступны – падпалкоўнік Хітры Яўгеній, кіраўнік СІЗА нумар 6, дзе збівалі і катавалі людзей. Адна з яго падначальных, старэйшы лейтэнант Смаль Ганна, кіраўнік медычнай службы СІЗА нумар 6, адмаўляла ў медычнай дапамозе затрыманым. Наступны ў спісе падпалкоўнік Юрчык Сяргей, кіраўнік мясцовага дэпартаменту аховы, непасрэдна кіраваў сваімі падначальнымі, якія прымалі ўдзел у разгонах. Совы, як іх клічуць на слэнге, звычайна мусяць выязджаць па выкліку сігналізацыі, калі ёсць пагроза рабавання. Але ў гэтым выпадку рабаўнікамі сталі яны самі. Наступны палкоўнік Люшкевіч Вячаслаў, камандзір 4-й спецыяльнай міліцэйскай брыгады ў ўнутраных войскаў. Ваенная частка 7404. Ягоныя дубаломы збівалі, затрымлівалі і катавалі людзей. І нагадаю, што пры брыгадзе існуе дзіцячы клуб «Патрыёт», дзе рыхтуюць нашых будучых забойцаў. Хто аддае туды дзяцей? І галоўнае, навошта? Наступны ў спісе падпалкоўнік Яроменка Аляксей, на той момант кіраўнік транспартнай міліцыі, непасрэдна кіраваў сваімі падначальнымі падчас разгонаў. І апроч кіраўніцтва яшчэ некалькі дробных фігурантаў. Мішкоў Павал, начальнік штаба Раус, кіраваў затрыманнямі, асабіста збіваў людзей у ізалятары часовага ўтрымання. Майор Глобаш Раман, старшы участковы інспектар, фальсіфікаваў пратаколы, збіваў затрыманых. Майор Матчэня Васіль, старшы участковы інспектар, таксама займаўся фальсіфікацыямі і збіццём. Капітан Юшкевіч Славамір, малавядомы участковы, фальсіфікаваў пратаколы і катаваў затрыманых. Пэўна, думаў, што схаваецца сярод іншых, але не атрымалася. Гэта кароткі спіс тых, хто засвяціўся. З вашай дапамогай, думаю, мы зможам сабраць яшчэ больш сведчанняў і выкрыць іх. Пішыце на пошту. Не схаваецца ніхто. А пакуль гісторыя помсты. Дыктатары часам любяць прадаваць законны выгляд сваім дзеянням. Яны апіраюцца на фэйкавыя рэферэндумы, галасаванне і кангрэсы, каб пераконваць усіх навокал, што іх уладам цалкам законныя. Але часам бывае, што нават налагоджаная сістэма фальсіфікацый дае збой. Уругвай, 1973 год. У краіне зацяглы крызіс. Ультралевыя групоўкі канкуруюць з ультраправымі. Насільніцкія знікненні і палітычныя забойствы норма жыцця. Прэзідэнт Уругвая Хуан Бардаберы пры дапамозе ваенных распускае парламент.
Ён атрымлівае ўсю магчымую ўладу і праз пару год ідзе яшчэ далей і прапануе яшчэ больш закруціць гайкі. Але незадаволеныя ягонай прапановай ваенныя здымаюць прэзідэнта з пасады і пачынаюць тасаваць сваіх прызначэнцаў. Гвалт, як водзіцца ў вайсковых хунтах, быў звыклым інструментам кіравання. Сотні дысідэнтаў былі забітыя ў турмах, а краіну пакінула амаль 10% насельніцтва. Таму вайсковыя прапанавалі геніяльны план, як утрымліваць уладу. У краіне мусілі застацца толькі две палітычныя партыі, а прэзідэнта абіраць толькі з аднаго, загадзя ўзгодненага кандыдата. Гэтыя праўкі выйшлі на рэферэндум у 1980 годзе. Але нягледзячы на тэрор і запужванні, 57% прагаласавалі супраць. Хунта была вымушана пайсці на дыялог з прадстаўнікамі палітычных колаў. Апошняя агонія рэжыма прызначэння прэзідэнтам Грэгорія Альварэса. Ён працягвае палітыку рэпрэсій, але у 1984 годзе праігрывае выбары і сыходзіць. Да ўлады прыходзіць дэмакратычна абраны палітык, а грамадства ідзе на кампраміс. У 1985 годзе большасць палітычных партый галасуе за закон аб сканчэнні тэрміну дзеяння, які адмяніў адказнасць для вайсковых і паліцэйскіх за злачынствы падчас хунты, але былі і незадаволеныя такім рашэннем. Яны дамагаліся некалькі судовых працэсаў. Так, у 2007 годзе генераль Альварэс быў асуджаны на 25 год за саўдзел у забойстве 37 чалавек падчас камандавання арміяй. Праз 9 год ён памёр у турме. Былы прэзідэнт Бардаберы таксама не пазбег суду. Яго змясцілі пад хатні арышт у 2006 годзе. Пазней яго асудзілі да 30 год за знікненне і забойствы людзей. Памёр у 2011 годзе. Не дапамаглі яму грошы, старыя сувязі і былы ўплыў. За здзек над суайчыннікамі, нават калі гэта прыкрывалася добрымі намерамі, давядзецца адказваць нават прэзідэнтам. А як вы лічыце, ці мусіць грамадства ісці на кампраміс з былымі сілавікамі дзеля захавання міру ў краіне? Пішыце вашыя думкі ў каментарах. З вами была Яніна, гэта дзікае паляванне і да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!